Ягонае імя не так вядомае сучаснікам, як Тадэуша Касцюшкі альбо Якуба Ясінскага. Аднак жыццёвы шлях гэтага палымянага патрыёта радзімы заслуговае асобнай старонкі ў доўгім летапісе нашай гісторыі. Тамаш Ваўжэцкі нарадзіўся ў 1753 годзе на Браслаўшчыне і быў адным з 5 дзяцей у сям'і. Пасля езуіцкай школы малады шляхціч старанна вывучаў права, практыкуючыся ў земскіх судах. Пасля атрымаў чын харунжага браслаўскага павета. Тамаш Ваўжэцкі нарадзіўся ў маёнтку Мейшты Браслаўскага павету. Цяпер гэты маёнтак знаходзіцца ў Літве. Цікава, што ў тых самых Мейштах праз 130 гадоў прыйшоў на свет вайсковы дзеяч і палітык, прыхільнік незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, які змагаўся за яе са зброяй у руках, генерал Булат Балаховіч. На гэта супадзенне нашы гісторыкі, здаецца, не звярталі ўвагу, але сам Булат Балаховіч безумоўна ведаў пра свайго славутага земляка і натхняўся яго прыкладам. Актыўная грамадская дзейнасць спрыяла папулярнасці асобы Ваўжэцкага сярод мясцовай шляхты. Настолькі, што ён быў абраны паслом на знакаміты 4-гадовы сойм. І недарэмна. Своеасаблівы рэкорд 168 разоў менавіта столькі пасол ад браслаўскага павета Тамаш Ваўжэцкі браў слова. Шляхціч палымяна даводзіў, што дзеля абароны незалежнасці трэба ісці на ахвяраванні, змяняць існуючы лад. Ваўжэцкі быў чалавекам моцным. Гэта выражалася ў тым, што он не толькі выказваў свае погляды ліберальныя, але меў сілы, каб іх рэалізоўваць у жыцці. Это рэдка бывае. Напрыклад, сённяшнія палітыкі многія ўмеюць прыгожа, складна і правільна гаварыць, а калі даходзіць да рэалізацыі сваіх тэзісаў, ідэяў, пастулатаў у жыцці, сітуацыя выглядае зусім інакш. Вось Ваўжэцкі, ён меў на гэта сілы. Выступаў на соймах супраць прыгону, за адмену сялянскага прыгону. Свае заклікі браслаўскі харунжы Тамаш Ваўжэцкі падмацоўваў справамі. Ён скасаваў на ўласных землях паншчыну, а таксама ахвяраваў у дзяржаўны скарб 5400 злотых. Зямля і воля сялянам – гэта умовы развіцця краіны, умовы развіцця капіталізму, развіцця эканомікі і ўсяго грамадства. Расія гэту праблему вырашыла толькі ў 1861 годзе. Ваўжэцкі ў сваім маёнтку ў 18 стагоддзі. І гэта яшчэ раз сведчыць, што гэты чалавек быў моцнай асобай, здольным не толькі нейкія ідэі прапагандаваць, але іх рэалізоўваць у рэальным жыцці. Праца на сойме прынесла вялікую папулярнасць Тамашу Ваўжэцкаму. Ягоныя прамовы абмяркоўваліся, ім захапляліся і нават прысвячалі вершы. На пасла з Браслаўшчыны звярнуў увагу і кароль і вялікі князь Станіслаў Аўгуст. Воля, роўнасць, братэрства. Гэты знакаміты дэвіз французскай рэвалюцыі увесь час прысутнічаў у зале соймавых паседжанняў і атрымаў працяг у надзвычайнай падзеі прыняцці Канстытуцыі 3 траўня, першай у Еўропе. Тамаш Ваўжэцкі быў адным з тых, хто горача вітаў рэформы, веручы ў выратаванне радзімы.
Пасля разумення таго, што расійская імперыя не будзе мірыцца з самастойнай палітыкай Рэчы Паспалітай, Тамаш Ваўжэцкі, як і многія патрыёты, бярэ ў рукі зброю і падтрымлівае вызвольнае паўстанне народнай Браслаўшчыне, узброіўшы за ўласныя сродкі 300 чалавек. Шляхціч уваходзіць у склад найвышэйшай літоўскай рады, што кіравала паўстаннем на землях Вялікага княства Літоўскага. 12 траўня 1794 года Тамаш Ваўжэцкі прызначаецца кіраўніком узброеных сілаў паўстанцаў на Жмудзі і ў Курляндыі, тэрыторыі сучасных Літвы і Латвіі. Пасля паразы паўстанцкага войска пад Мацеёвіцамі, дзе Тадэуш Касцюшка патрапіў у палон, Тамаш Ваўжэцкі найвышэйшай радай паўстання быў прызначаны галоўным кіраўніком супраціву. Кастрычніка 1794 года найвышэйшая нацыянальная рада на месца грамадзяніна Тадэуша Касцюшкі, які ў баі 10 кастрычніка найнешчаслівейшым чынам узяты ў палон, грамадзяніна Тамаша Ваўжэцкага, генерал-лейтенанта паводле паўнамоцтваў акта паўстання, начальнікам узброеных сіл абвяшчае. Аднак змаганне было ўжо асуджанае. 2 гады разам з іншымі кіраўнікамі паўстання правядзе Тамаш Ваўжэцкі у вязніцы Петрапаўлаўскай крэпасці ў Петербургу. Толькі пасля амністыі Паўла I шляхціч вернецца на радзіму. Ваўжэцкі не прагнуў кар'еры дзяржаўнай, палітычнай. Ён адмовіўся прыняць ад караля пасаду міністра фінансаў Вялікага княства Літоўскага. Адмовіўся ад кар'еры, але стаў паўстанцкім генералам, у справе, которая яму нічога добрага не зычыла і которая прынесла яму турму, цяжкасці і турму. І пасля турмы ён не з'ехаў у эміграцыю, хаця меў магчымасць. Ён вярнуўся на радзіму, потым стаў міністрам у польскім каралеўстве, якое было створана на Венскім кангрэсе, вёў так званую арганічную працу. Чалавек адданы сваёй справе да самага канца. Падчас расійска-французскай вайны 1812 года Тамаш Ваўжэцкі не паверыць абяцанням Напалеона, аднак і не застанецца ў баку ад тых падзей. На Браслаўшчыне шляхціч арганізуе атрад грамадзянскай міліцыі для супраціву шматлікім марадзёрам. Праз 4 гады пасля тых падзей сэрца дзяржаўцы і ваяра, патрыёта і абаронцы айчыны перастане біцца. Пахаваны Тамаш Ваўжэцкі будзе ў мястэчку Відзы на роднай Браслаўшчыне. Калі трапіце на Браслаўшчыне ў мястэчка Відзы, наведайце не толькі славуты відзаўскі касцёл, які мясцовыя патрыёты лічаць самым высокім у Беларусі. Абавязкова прыйдзіце і да размешчанай непадалёку магілы Тамаша Ваўжэцкага, героя, які бараніў незалежнасць айчыны і з парламенцкай трыбуны, і са зброяй у руках.